Здароў. Сёння 4 жніўня учора скончыўся GMTK 2025 і па факту я зразумеў, што тэхнічна гэта не дыалог Flying Fellas, бо гэта як бы па факту відэа аб тым, як мы ў ім джэме ўдзельнічалі. Па-першае, вось гульня на гадоце зробленая, так. І гульня аб тым, што трэба пра маленькага прынца. І тут трэба паліваць ружу, каб яна жыла як мага даўжэй. Мы прыдуркі, таму мы асноўную частку часу маяліся хуйнёй. І ў выніку так тут як бы вельмі мала геймплея. То бок па факту вось ты як бы можаш матыгаваць баобабы, каб яны не заміналі табе хадзіць. Але вось калі яны прарастуць, ну ты все одно як бы можаш хадзіць. Ну і па факту сапраўды як там нехта напісаў у каментарах, што так яно не дужа ты замінае. Насамрэч. Ну, у асноўным, да, бо запаволілі планету. Карацей, да, геймплея мало, но вот тут арт намаляваны прикольны. Ось у нас у выніку была каманда ажно цэлых 5 челікаў хіба. Што вось усе ці людзі, хто праграмаваннем займаўся, хто маляваў, хто чыя музыка і хто эмацыйна падтрымліваў. Так, вось такая гульня, супер простенькая. І, дарэчы, вот якраз такі я асабіста я ішоў на гэты джэменайт з мэтай штосьці зрабіць максімальна простае. То бок не рабіць нешта амбітнае, там, што як бы можна потым зрабіць паўнавартасную гульню, але ніколі не будзе зроблена. Проста зрабіць нешта, што будзе маленечка, што будзе лёгка імплементаваць і можна паспець за час джэма, а тут нават планета круціцца. Ось. Да, атрымалася все-таки ще менш, ніж планували, ну, але як ёсць. У выніку. Так, тут, дарэчы, у вебе ёсць кнопка Exit, але яна просто крашыць гульню. Неважно. Вось, таму, так, па Flying Fellas відавочна я нічого не паспеў зрабіць з-за таго, што займаўся геймджэмам. І да, яшчэ б это быў такі нейкі мой першы досвед такога паўнавартаснага скарыстання гадота, а не проста яго мацання, чыста дзеля мацання можна нават адкрыць OBS гадот. Не можна. Яно ж... Я забыўся, я яго паставіў, проста як паставілася, і мяне яно так вот адкрываецца через файлік. Яго нельга запусціць. І вось это праект нашай. І тут нагамняка на насрата, просто сралі-мазалі. Мікрапраектик. І знову ж это як этот... Цікава было, прикольно, я спецыяльна нават не браўся на шарпах пісаць, я спецыяльна менавіта на JDScript таксама пісаў, як і іншыя. Да, пагатоў, што сапраўды ўсе іншыя чальцы нашай каманды пісалі на JDScript толькі. Ось. І да, такі мне там лоўкі спадабалася, хаця ёсць моманты дебільныя, як, напрыклад, што тут няма нейкіх імпортаў ці кшталту, ці атрымоўваецца дахіра проста на такіх слоў, часта выкарыстоўваем іх зарэзервавана, гадотам, типа, там як, напрыклад, дрэва, да, 3, то бок ты, ну, калі я так разумею, ты нават просто не можна пісаць 3, назваць там як такім чынам клясу ці кшталту, бо, типа, зарэзервавана пад Т3 і іншае. Ты не можаш выкарыстоўваць функцыю show, бо яна таксама занятая, там это у UI было нейкай теме. Што не можаш юзаць show, бо яна занятая таксама. Типа, вот это нек... такое. Ну, але, да, гэта все-таки джэм хутчэй выклікаў жаданне паспрабаваць штосьці зрабіць больш паўнавартаснае. Хаця я зразумею, я ведаючы сябе, да, што
Калі я пачну нешта паўнавартаснае тут рабіць, то я пачну глядзець, як тут рабіць і архітэктуру, інфраструктуру, і пачну калупаць усё гэтае, і ў выніку ніхуя не зраблю эту хуйню. Нічога не буду, да, actually, геймплей рабіць. Але, ну, у любым разе, да, я неяк прайшоў петлю з тым, што ад жадання там на доце да жадання на бэве нешта парабіць, да, і цяпер да проста жадання, окей, дарабіць хоць як, што я зараз раблю, вот этот Feline Fellas. Я ад яго нават kinda адпачыў тут пэўным сэнсе, не робячы так ніхуя столькі часу, таму это не то, это стары. Таму я спадзяюся, што я за гэты ўжо тыдзень, который ўжо ідзе, хоць штосьці зраблю. Тут, дарэчы, сённяшняга панядзелка ўжо 2 хвіліны засталося. Хех. А я сёння яшчэ ніхуя не рабіў. Хех. Ну ўсё, убрачымся праз тыдзень. Бай-бай.